Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Ну што ж, вось і новы этап у працы нашай варшаўскай студыі. Раней госці да нас прыходзілі выключна праз Zoom, і вось першая ластаўка, выходзім у нармальны звычайны рэжым ток-радыё. Олег Агеяў, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, юрыст, сёння у нас у гасцях. Добрый дзень, спадар Андрэй. Вітаю вас, Олег. Спадар Олег, да, выбачаюся. Запрацаваўся. Ужо сёння паспелі 2 эфіры, 1 праграма выйсці, так што... Ну, але тым не менш. Спадар Олег, давайте ад самага пачатку. За усе часы вашай працы, там, скажем, у Беларускай асацыяцыі журналістаў, ну і вывучаючы вопыт папярэдніх гадоў, ці даводзілася перажываць незалежным СМІ і недзяржаўным грамадскім арганізацыям, установам такі ўзровень рэпрэсій, як мы бачым зараз? Не, безумоўна, не, і канец мінулага года, і тое, што адбываецца ў гэтым годзе, гэта безумоўныя рэкорды, такія сумныя рэкорды. Калі глядзець вынікі маніторынгу, які ладзіць наша арганізацыя, ну, ўжо каля 2 десяткаў год, то рэпрэсіі 2020 года былі прыкладна ў 8 разоў вышэй, чым сярэднегадавы ўзровень па розных індыкатарах. Таму, безумоўна, такой ціск на медыа сектару увогуле, не толькі на СМІ. Трэба ж адзначыць, што акрамя ціску на самі рэдакцыі, на журналістаў, на рэдактароў, медыа-менеджераў, пад ціскам апынуліся і арганізацыі грамадскага сектару, якія працавалі на медыа-сектар. Это справа прэс-клуба, пэн-цэнтр зараз таксама, які мае у сваіх мэтах спрыянне свабодзе выказвання. Весь шэраг грамадскіх аб'яднанняў, якія працавалі з грамадскімі правамі, і ў першую чаргу, канешне, гэта, безумоўна, свабода выказвання, зараз пад ціскам, і колькасць крымінальных спраў, і колькасць затрыманых і знаходзішся зараз пад вартай нашых калегаў, ну, яна ўжо каля 30 чалавек зараз у месцах зняволення. Ну і, дарэчы, сёння прыйшла прыемная навіна, ну а у Беларусі прыемныя навіны, яны досыць такія таксама сумнеўнага характара, але тым не менш. Вельмі прыемна, што на свабоду выйшлі нашыя калегі, журналісты радыё Свабода, Інна Студзінская і Олег Груздзіловіч. Тым не менш, вось чалавека затрымалі. А як затрымлівалі Олега Груздзіловіча, па яго словах, так это ввогуле нейкі ну, я не ведаю, жах, калі заскочылі ў кватэру, накінуліся, кайданкі апранулі, правялі ператрусы ў кайданках, у тых жа самых кайданках Ягора Марціновіча забіралі. Вось гэта што? Але па выніку яны выходзілі, і ніякіх абвінавачванняў не выстаўлена, ніякіх прэтэнзій няма. Яны праходзяць нібыта альбо сведкамі, альбо падазраванымі па нейкай невядомай справе. Вось што гэта? Як гэта разумець з пункту юрыдычнага? Ну, з юрыдычнага пункту давайте разбірацца. Калі людзі былі ў якасці затрыманых до тэрміна 10 сутак, то, хутчэй за ўсё, яны менавіта ў этой якасці і застаюцца. Яны падазраваныя па нейкай крымінальнай справе. На жаль, грамадства не можа ведаць, што адбываецца па такіх справах, таму што ад усіх удзельнікаў, не гледзячы на статус, зараз адбіраюцца падпіскі аб неразгалошванні. Гэта, калі казаць з боку гледжання закона, я разумею, што ў Беларусі з боку гледжання закона гэта складана зараз нават у адзін сказ сумяшчаць такія словы, але ну, так не павінна быць. Закон не дазваляе у любога чалавека адбіраць гэтай падпіскі аб неразгалошванні, і, на жаль, мы падрабязнасці не ведаем, можам толькі здагадвацца па нейкіх таких ускосных нейкіх прыкметах, што ж фактычна адбывалася. І той гвалт, які зараз ужываецца па любых затрыманнях, не толькі ў дачыненні да журналістаў, іншыя людзі таксама кажуць, што і в обшукі нават у сведак могуць быць з гвалтам.
з вламаннем дзвярэй і там з нейкімі жахамі там з пратаколамі адміністрацыйнай адказнасці за пікет, за сцяг БЧБ на сцяне ці на вакне, якія яны самі там час ад часу вешаюць, я маю на ўвазе з супрацоўнікаў сілавых органаў. Таму, на жаль, гэта чарговы раз падкрэслівае, што Беларусь усё далей і далей ад тэрміна правая дзяржава. І вось тое, што адбывалася і што ўжо усе называюць правым дэфолтам, гэта немагчымасць дзяржавы выконваць свае абавязкі па ахове правоў грамадзян. Вось гэта вынікі таго правового дэфолту, калі кожны, хто зараз знаходзіцца пад юрысдыкцыяй уладаў Беларусі, яго правы увогуле ніяк не забаронены, і беспакаранасць сілавікоў прыводзіць да таго, што яны з кожным разам усё больш і больш, нават можа і недзе і загада не было так гвалтоўна затрымліваць ці в обшукі праводзіць. Але вось беспакаранасць прыводзіць да таго, што яны зараз гэта робяць ужо, ну, магчыма, хтосьці нават з задавальненнем. Сапраўды, вось правільна Олег адзначыў, што затрымліваюць невядома за што. Узгаданая сёння Інна Студзінская распавяла, што да яе ў камеру прывялі і пасадзілі на суткі, была затрыманая жанчына, уся віна якой была ў тым, што яшчэ ў снежні месяцы яна адпраўляла поштай у Канаду кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя». Кніга афіцыйна судом, непрызнаная экстрэмісткай. Ёсць нейкае там рашэнне нейкай сумнеўнай камісіі, якая там сказала, што ёсць прызнакі экстрэміста, але это носіць толькі рэкамендацыйны характар. І вось чалавека затрымліваюць за тое, што ён адпраўляе гэтую кнігу ў снежні месяцы, а зараз ён у камеры апынуўся, у сябрам у Канаду. У гэтай сітуацыі увогуле, на ваш погляд, што ў Беларусі засталося ад журналістыкі, ад незалежных СМІ? Ну, па-першае, журналістыка гэта людзі, гэта выданні, гэта рэдакцыі, якія збольшага захаваліся. І шмат хто змяніў фармат, але нават Тутбай у адноўленым нейкім выглядзе ён зноў пачаў працаваць. Ён значна меншы, ён хутчэй за ўсё не дасягне ўжо тых адсоткаў онлайн-аўдыторыі, якая была да гэтага разгрому. І нават наша Ніва, дзе былі такія затрыманні, яна захавала свае акаунты ў соцсетках, і яна выходзіць. Складанасці толькі з друкаванымі сродкамі масавай інфармацыі. Мне здаецца, што ў Беларусі іх амаль не засталося, і калі лічыць па рэгіянальных, нават не магу нікаго ўзгадаць, хто б захаваў сваю папяровую версію, хто выходзіць як там год таму. Ну так, сапраўды, мы зараз скажам пра тыя папяровыя выданні грамадска-палітычныя, а не якія-небудзь рэкламныя. І, да прыкладу, на мінулым тыдні пра сканчэнне выхаду ў папяровым выглядзе заявіла тая ж самая рэгіянальная газета. Сапраўды, вельмі складаная такая сітуацыя. Так, і, ну, як я казаў, каля 30 чалавек знаходзяцца ў месцах зняволення пад вартай. Ужо тыя, хто адбываюць прысуды, якія ўступілі ў законную сілу, гэта журналісткі Белсата Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева. Там як мінімум 3 знаходзяцца пад хатнім арыштам, астатнія чакаюць разгляду іх справай судом. Але мне здаецца, што ўсё роўна медыасектар разграміць не атрымаецца ўладаў. Зараз тэхналогіі даюць магчымасць працаваць, калі не на такія вялікія аўдыторыі, магчыма, ў значна меншым памеры, але да сваіх аўдыторый зараз можна дагрукацца, умоўна кажучы, праз тэхнічныя сродкі, якія не падкантрольны ўладам. І вось тое, што зараз адбываецца, ну, хтосьці рэлакнуўся, вось на прыкладзе Еўрарадыё, хтосьці працуе ў соцсетках, хтосьці аднаўляе люстэркі і спрабуе неяк змагацца, каб дагрукацца да сваёй аўдыторыі. Таму гэта, безумоўна, выпрабаванне. І, безумоўна, журналісты, рэдактары зараз робяць, ну, фактычна, мужныя ўчынкі, і самаадданасць працы, самаадданасць сваёй аўдыторыі, гэта тое, што я бачу ў працы журналістаў, якія ў гэтыя складаныя часы, ахвяруючы нават асабістай бяспекай, яны ўсё роўна выходзяць.
Такое адчуванне, што тыя, хто там нейкія прымае рашэнні наверсе у беларускім рэжыме, яны жывуць нейкімі такімі уяўленнямі пра часы, ну я не ведаю, можа быць 80-е ці 90-е гады мінулага А стагоддзя. мо і раней. А можа і раней, таму што сапраўды ну, абрубілі інтэрнэт, заблакавалі сайты. Мільёны беларусаў яшчэ ў жніўні засвоілі тут же VPN і паставілі тады, здаецца, была нават статыстыка ў жніўні месяцы 2020 года, што беларусы больш за ўсіх паставілі сабе VPN-аў. Зараз там разагналі рэдакцыі, ну рэдакцыі там хтосьці пераехаў, як Еўрарадыё, на свой варшаўскі офіс, хтосьці пераехаў хай на пустое месца, на пустым месцы пачалі наноў і ўсё адно працуюць. Ну што, не спадзяюцца, што вот мы тут газету нейкую там папяровую закрылі, ці сайт блаканулі і ўсё, інфармацыя не дойдзе. Ну, магчыма, што менавіта так яны і абмяркоўваюць і плануюць свае дзеянні. Гэта сапраўды нагадвае, калі людзі ў постіндустрыяльную эпоху нейкімі меркамі, ну я не ведаю, аграрнай грамадскасці спрабуюць там забараняць і манаполію захаваць на распаўсюд інфармацыі. Гэта немагчыма. Увесь час мы казалі, што гэта толькі прыводзіць да таго, што лёсы людзей, якія працуюць у медыасектары, вось лёсы перамалваюцца. Але забараніць і спыніць праўдзівую інфармацыю у ўладаў ніколі не атрымаецца. Тэхнічныя сродкі зараз дазваляюць працаваць, умоўна кажучы, кожны зараз можа стаць журналістам, і нават калі паглядзець, вось шэраг рэдакцый звяртаюцца да сваёй аўдыторыі, каб ужо аўдыторыя таксама пачынала працаваць журналістам, каб дасылалі фотаздымкі, навіны, відэа, і яны распаўсюджваюцца ўжо рэдакцыяй. Вось такая сувязь атрымліваецца двухбаковая. Таму... Але, Олег, я пераб'ю. Просто узгадаў недаўнюю таксама гісторыю. Хлопца асудзілі за тое, што ён даслаў нейкае ці то відэо, ці то здымак Матольку. І Матолька апублікаваў у сябе ў тэлеграм-канале, і за гэта пакаралі чалавека. То есть вот таких народных журналістаў пастаўленая, я так разумею, мэта таксама прэсаваць людзей, каб яны не дапамагалі журналістам прафесійным выконваць сваю працу. Нездарма ж патрабуюць пры затрыманні адразу скрыць тэлефон і паказаць, на якія каналы падпісаны, дзе там што ў цябе ёсць, вот это ўсё праверыць. Спрацуе? Я лічу, што не. Вось патрабаванне вольнага слова, патрабаванне нейкай аператыўнай і праўдзівай інфармацыі, яна вось такія патрабаванні зараз у беларускага грамадства, яны назіраюцца, дарэчы, ну, уже не першы год. І вось гэтае патрабаванне будзе заўсёды задавальняцца. І таму гэта зноў бессэнсоўна. Гэта толькі жалка тых людзей, якія пройдуць, магчыма, дзесяткамі, магчыма, сотнямі праз затрыманні, праз адміністрацыйныя арышты, магчыма, праз крымінальныя справы. Але гэта не спыніць тое, што гэта цывілізацыйны рух, які не можа ніяк абмінуць Беларусі. Беларускае грамадства, у адпаведнасці з тым, у якім накірунку рухаецца зараз увогуле ўвесь свет, яно будзе, канешне ж, спрабаваць не спыняцца, а вось беларускія ўлады спыніць такое жаданне атрымліваць інфармацыю спрабуюць сілавымі, неправавымі сродкамі, гвалтоўнымі дзеяннямі. Яны спрабуюць спыніць. Мне здаецца, не атрымаецца. Олег, я яшчэ да адной тэмы, якую мы і раней не аднойчы яшчэ ў мінскай студыі абмяркоўвалі, гэта суды. Ці магчыма журналістам дапамагчы юрыдычнай парадай, юрыдычнай дапамогай, прадастаўленнем адваката, ну, карацей кажучы, адстаяць правы журналіста, калі ўжо справа дайшла да суда. Яшчэ год таму і 2 гады таму, як мы абмяркоўвалі гэту сітуацыю, вы казалі, што вельмі складана, таму што суды досыць палітызаваныя, працуе гэта вось тэлефоннае права і гэтак далей, гэтак далей. А сёння? Так, вот мы уже тут не один раз сказали про иногда не до законов, но вот сённяшнюю ситуацию як вы ацэньваеце? Ну, ситуация не палепшылася, гэта бачна. І хутчэй суды не палітызаваныя, у судоў адсутнічае незалежнасць.
Калі паглядзець на нават дзеючую канстытуцыю, якую зараз збіраюцца мяняць, то нашы суды не адпавядаюць, умоўна кажучы, таму, што называецца судамі у любой, ну, амаль у любой іншай краіне. Гэта незалежная галіна ўлады. Нашы суды так збудаваны з прызначэння на пасады суддзяў, з фінансавання, яны залежаць ад, умоўна кажучы, ад вертыкалі. І гэта фактычна частка вертыкалі. Чакаць ад іх нейкіх рашэнняў, якія б не адпавядалі чаканням вертыкалі, ну, гэта бессэнсоўна. Маніторынг адзначае, што ніводнага прысуда, які б апраўдваў і, наадварот, асуджаў гвалтоўныя дзеянні сілавікоў, гэтыя суды не робяць. Таму і па структуры, і па таму, што мы бачым на выхадзе, можна зрабіць выснову, што сітуацыя нават пагоршылася. І палітычна матываваны пераслед, замест таго, каб суд бараніў грамадзян, ён становіцца фактычна і стаў ужо колькі год таму інструментам палітычна матываванага пераследа. Таму надзеі на тое, што можна даць нейкую юрыдычную параду і ахвяра палітычнага пераследу яе выкарыстае і ўсё будзе добра, ну, гэта не адбываецца таму, што няма судоў. Адзіная надзея, і шмат журналістаў звяртаюцца да гэтага, гэта наддзяржаўныя установы. На жаль, Беларусь з'яўляецца ўдзельнікам толькі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, з тых органаў, дзе ёсць наддзяржаўныя установы. І можна праз колькі год спрабаваць намагчыся вырашэння іх кейсаў у камітэце ААН па правах чалавека. І вось такіх кейсаў зараз усё больш і больш з'яўляецца, калі відавочна, што дзяржава парушыла свае абавязкі ў галіне свабоды выказвання, у галіне справядлівага суду. І вось такія кейсы зараз рыхтуюцца і накіроўваюцца ў камітэт ААН па правах чалавека. Там я спадзяюся, што ўжо будзе рашэнне на карысць журналістаў. Але і далей што? Ну вот калі уявім сабе, рашэнне гэта будзе прынята, ну, вот, заўтра па нейкай справе прынята рашэнне. Вот так вот імгненна спрацавала тая сістэма. Ёсць тут рашэнне пра прыцягненне журналіста да там нейкай адказнасці. Ёсць вот такое рашэнне міжнароднай структуры. Улады беларускія да нечага прыслухаюцца? На жаль, не. Гэтыя ўлады не прыслухоўваюцца, але ж рашэнні камітэта ААН па правах чалавека, яны не маюць часу, ну, спынення сваёй юрыдычнай моцы. І фактычна змены ў Беларусі рана ці позна ж яны адбудуцца. І улады нікуды не дзенуцца, яны павінны будуць выконваць тыя рашэнні, якіх, дарэчы, Беларусь у першай тройкі, мабыць, апошнім часам трэба праверыць, магчыма, мы на першае месца выйшлі ў свеце па колькасці справаў, якія былі разгледжаны ў дачыненні да Беларусі і дзе Беларусь прызналі ў парушэнні правоў сваіх грамадзян. У тройкі мы былі дакладна, магчыма, ўжо на першае месца. Вось, такія справы яны проста чакаюць свайго часу. Для каго гэта, умоўна кажучы, нейкая такая, магчыма, маральная сатысфакцыя дамагчыся нейкай паперкі, дзе будзе напісана, што ён не вінаваты. І псіхалагічна нават людзі гатовыя гадамі чакаць вось рашэння такого органа Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, каб самому сабе даказаць, што я не злачынец, а я ахвяра палітычна матываванага пераследу. І ну, дзеля гэтага многія звяртаюцца, і мы дапамагаем звяртацца ў такія органы. Ну, гэта можа быць, вот як па мне, гэта можа быць, каб, ну, там вот взять эту рашэнне і вот под шкло і павесіць на стенку. Таму што калі мы кажам пра тое, што в прынцыпе размова ідзе пра часы, калі зменіцца ўлада, то ўсе выдатна і так разумеюць, што фактычна ўсе тыя прысуды, якія зараз робяцца ў дачыненні да журналістаў, актывістаў грамадзянскай супольнасці, там палітычных партый, там ці яшчэ што, гэта палітычныя, і людзі-то не вінаватыя. І гэта стане зразумела і відавочна. То есть, калі ўлада зменіцца, все скажуць, ну мы ж разумеем. Усім зразумела і відавочна, але права так не працуе. Каб скасоўваць нейкія раней вынесеныя прысуды, павінна быць прававы механізм, і павінны быць нейкія падставы для таго, каб скасаваць той ці іншы прысуд.
тое ці іншае пастанаўленне. І вось менавіта рашэнні камітэта па правах чалавека і могуць стаць тымі абставінамі, дзе будзе зафіксавана, што мелася парушэнне правоў чалавека. Таму само па сабе гэта не спрацуе. І ўсе ахвяры, якія сёння пакутаваюць ад гэтага рэжыму, яны, магчыма, будзе створаны нейкі асобны парадак новага разгляда такіх справаў. Я не ведаю, што будуць рабіць новыя ўлады, але ўсё роўна правы механізм павінен быць. Олег, давайте яшчэ вернемся да сітуацыі, у якой на сёння апынулася Беларуская асацыяцыя журналістаў. Мы ведаем, што вось толькі напрыканцы мінулага тыдня амаль 50 розных арганізацый недзяржаўных, устаноў навучальных і гэтак далей былі закрытыя. У Бажа, наколькі вось я ведаю, зараз сітуацыя якая? Там ўсё ж такі да такого вот, што папера аб закрыцці яшчэ не прыйшла, але Так, на мінулым тыдні сапраўды былі фактычна вось так ліквідаваныя органамі рэгіструючымі тыя установы, якія былі зарэгістраваны менавіта як установа, па-рускі учреждение. Беларуская асацыяцыя журналістаў зарэгістравана як грамадскае аб'яднанне, і па дзеючаму заканадаўству рэгіструючы орган нас зачыніць не можа. Ён звярнуўся, у нашым выпадку гэта Міністэрства юстыцыі. Міністэрства юстыцыі звярнулася ў Вярхоўны суд. Мы, дарэчы, даведаліся пра тое, што яны туды звярнуліся толькі з тэлеграм-каналу Міністэрства юстыцыі. І вось там на раніцу сёння мы яшчэ не атрымалі позыва ці нейкай паперы з Верхоўнага суда. Мы не ведаем, мой фейк, нейкія пранкеры дабраліся да тэлеграм-канала Міністэрства юстыцыі, бо ніякіх афіцыйных папераў мы не атрымлівалі. Дарэчы, з таго, што напісана ў тэлеграм-каналах Міністэрства юстыцыі, бачна, што вельмі странна сябе паводзіць гэты рэгіструючы орган. А ў дачыненні да нас ладзіўся так званы маніторынг, дзе мы там тысячы дакументаў вымушаны былі занесці ў Міністэрства юстыцыі, і калі скончыўся гэты маніторынг, да нас зноў прыйшлі з вобшукам. Вобшук быў у лютым, і амаль раптам штосьці ўтаілі, не данеслі. Так, а нам не вярнулі яшчэ з мінулага вобшука, а потым мы самі ўсё, што заставалася, занеслі ў Міністэрства юстыцыі. Я не ведаю, што шукалі падчас вобшуку, таму што нікога з супрацоўнікаў Бажу не запрасілі. Нам выламалі дзверы, і ў нашу адсутнасць хтосьці штосьці выносіў, і мы толькі ведаем, што зараз дзверы апечатаны, печатка МВД вісіць для пакетаў, калі не памыляюся. І вось так супала, што мы не маем магчымасці трапіць у офіс, і мы атрымліваем папярэджанне па выніках маніторынгу, і мы пішам, што, даражэнькія, не можам мы вас адказаць на ўсе пытанні, таму што офіс зачынены, і мы не маем увогуле нічога на руках. Пачакайце, калі ласка. А яны пішуць у сваім тэлеграме, што вось мы пагадзіліся з тымі парушэннямі, якія яны там прызналі, і таму яны подалі нас на ліквідацыю. Чакаем зараз паперу з Верхоўнага суда. З якімі парушэннямі вы пагадзіліся? Мы не пагаджаліся з парушэннямі. У тым адказе ні слова не было пра парушэнні, і, дарэчы, Баж ужо падаў у Верхоўны суд скаргу на тое папярэджанне. Мы не пагаджаліся. Мы прасілі даць нам тэрмін для таго, каб разгледзець, што яны там ад нас патрабуюць. А фактычна там праз 2 дні яны пішуць, што ўжо раз мы адказ нейкі ім далі, яны гэта лічаць тым, што мы пагадзіліся, і таму яны нас падаюць на ліквідацыю. Паглядзім. Хутчэй за ўсё, рана ці позна мы ж нейкія паперы атрымаем ці з Верхоўнага суда, ці ад Міністэрства юстыцыі, мы будзем ведаць, што яны нам інкрымінуюць. І зараз на сайце бачна, фактычна ўсе парушэнні, вось тысячы папераў, якія мы ім занеслі, яны толькі знайшлі з 3 нашых рэгіянальных філіяў, нават не цэнтральнага офісу Баж, а па 3 рэгіянальных філіяў Баж, яны знайшлі парушэнне ў дамове арэнды па тых юрыдычных адрэсах, дзе знаходзяцца тыя філіі. Будзем разбірацца ў судзе. Я разумею, што гэта гучыць у беларускай сітуацыі як здзек, але нічога іншага не застаецца. Добра, каб даведацца, што яны там
інкрымінуюць нам акрамя гэтага, і чаму вось у такія тэрміны за 2 дні нам было патрэбна іх патрабаванне разгледзець. Я гэтага не ведаю, но магчыма, у хуткім часе мы даведаемся, сачыце за нашым сайтам. Э, Калі я там памятаю, здаецца, Егор Марціновіч да гэтага часу застаецца за кратамі з-за таго, што нейкія там з камунальнымі плацяжамі нейкія там нібыта незразумеласці. Бачыце, это падстава для таго, каб жорстка затрымліваць і знаходіцца ўжо колькі часу за кратамі. Я вось пра іншае. Я памятаю, што у офісе Баш канапы не было. Але з улікам таго, што рэжым-то перакананы, што ўсе недзяржаўныя арганізацыі, яны атрымліваюць сотні тысяч, калі не мільёны, па 100-500 мільёнаў штомесячна нейкай там фінансавых уліванняў, каб іх потым распаўсюджваць сярод актывістаў пратэснага руху, то, як вы думаеце, колькі там дзе-небудзь за чым-небудзь, за дошкай якой знойдуць у Бажы? Складана сказаць. Добра, калі знойдуць грошы, а калі там, я не ведаю, гаўбіцу знойдуць, якой там увогуле не было і не магло быць. І мы не маем... Точно, зараз же самы любімы артыкул гэта тэрарызм. Вот так. Зараз мы будзем падказваць гэтым органам, як лепш рабіць. Не ведаю, мы не можам трапіць у офіс, мабыць, ужо з тыдзень, ніхто супрацоўнікам, бо ён апечатаны. І пасля таго, як там пабывалі сілавікі, мы не ведаем, што там увогуле адбылося, што яны забралі і што, магчыма, яны забралі з таго, што там не было. Паглядзім, ніводнай паперы Баш нават па выніках гэтага обшуку не атрымаў. Тым не менш, вы ўжо сказалі пра тую судовую сістэму і як яна працуе. Калі справа ўсё ж такі дойдзе да Верхоўнага суда, хоць у вас афіцыйнага нейкага там уведамлення пра тое, што справа сапраўды накіраваная ў Верхоўны суд Мін'юстам, Верхоўны суд і яго рашэнні, яго дзеянні неяк будуць, на ваш погляд, адрознівацца ад раённых судоў? На жаль, статыстыка такая, мне невядомая справы, каб Верхоўны суд адхіліў позыў Міністэрства юстыцыі аб ліквідацыі грамадскага аб'яднання ці іншай недзяржаўнай установы. Таму статыстыка, на жаль, сумная. Але хочацца адзначыць, што ліквідацыя, яна толькі гучыць так па законе. Больш за 1300 сябраў арганізацыі і больш за 25 год дзеяння нашай арганізацыі фактычна прывядуць хутчэй за ўсё да таго, што мы будзем пазбаўлены юрыдычнай рэгістрацыі. Але сама арганізацыя, яна не знікне, яна не можа знікнуць толькі таму, што ёсць нейкія паперкі, якія там выносіў Мін'юст ці Верхоўны суд. Таму будзем глядзець, будзем разбірацца ў судзе і па выніках гэтага будзем неяк рэагаваць на тое, што адбываецца. І таксама ж міжнародныя органы, якія назіраюць за выкананнем Беларусю сваіх абавязкаў у галіне міжнароднага права. Яны таксама могуць адрэагаваць, калі будуць разглядацца нашыя справы ў судзе. Дарэчы, Баш не адзіная арганізацыя, якую падалі ў суд на ліквідацыю ці на спыненне дзейнасці. Будзем глядзець. Дарэчы, мы сёння размаўлялі з сябрам каардынацыйнай рады, як яно там правільна называе, карацей кажучы, форума ўсходняга партнёрства Андрэем Ягоравым. І ён сказаў, што нягледзячы на тое, што будуць там прызнаны, зліквідаваны, забраны юрыдычныя адрасы і ўсё такое, ўсе недзяржаўныя грамадскія арганізацыі, фактычна ўсе, яны працягнуць сваю працу ў тым ці іншым фармаце. Беларуская асацыяцыя журналістаў, якая, в прынцыпе, праваабарончая арганізацыя для журналістаў, у якім фармаце яна здольная працягнуць працу надалей? Будзем глядзець. Мы маем досвед нашых калег з весны. Я разумею, што зараз усё кіраўніцтва вясны знаходзіцца ў зняволенні, і мы таксама патрабуем вызвалення нашых калегаў, якія і не толькі ў медыасектары, але і ў справаабарончага сектара Беларусі зараз у месцах зняволення. Вясна, мне здаецца, 15 год працавала і не мела ніякай юрыдычнай рэгістрацыі ў Беларусі. Але яна стала адной з самых вядомых грамадскіх арганізацый, аўтарытэтных, паважаных і эфектыўных праваабарончых арганізацый не толькі ў Беларусі, нават калі па параўнанне рабіць там з іншымі краінамі ўсходняй Еўропы. І таксама і там нашы калегі прызнаюць, што праца весны
і я спадзяюся, што і працу і баш такавой прызнаюць. Гэта паказвае, што працаваць можна і без рэгістрацыі, можа гэта нават і прасцей. Пытанне ад падаткаў, пытанне справаздач перад дзяржавай не стаіць. Таму гэта вырашаць буду, безумоўна, не я. Арганізацыя вялікая, ёсць органы кіравання, ёсць рада, ёсць праўленне. Дарэчы, заўтра адбудзецца чарговае паседжанне праўлення, там будзем гэта абмяркоўваць. І калегіяльна я лічу, што мы маем усе магчымасці выбраць для сябе нейкі далейшы шлях для працы, у тым выглядзе, у якім будзе магчыма. Сапраўды, там, здаецца, з 99-го ці 97-го года вясна пазбаўленая была акрэдытацыі, можа, я памыляюся, дзесьці ў тыя гады даўным-даўно пазбаўленая акрэдытацыі, але было такое палітычнае рашэнне, што, можа быць, там закрывалі вочы там на тое, што вясна і яе супрацоўнікі, назовём это так, ці, скажем, там, волонтеры, актывісты, все-таки знаходзілася ў Беларусі, мела магчымасць, хай з пэўнымі абмежаваннямі, але працаваць, дапамагаць людзям і гэтак далей. Зараз сітуацыя кардынальна змянілася. Усё кіраўніцтва вясны за кратамі, астатнія там хтосьці з'ехаў, хтосьці сышоў, хтосьці там лёг на дно. І у такой сітуацыі, калі вось відавочна, што на дадзеным этапе без рэгістрацыі, так як працавала вясна 15 год, працаваць не дадуць. Гэта ж іншая сітуацыя. Давайте глядзець, па-першае, я не чуў, каб хтосьці скардзіўся, што ён звярнуўся зараз па дапамогу ў вясну і што яму адмовілі ў гэтай дапамозе. Гэтага не было, і гэта дае магчымасць лічыць, што вясна фактычна тыя задачы, якія перад ёй стаялі, яна працягвае іх выконваць. Нават калі кіраўніцтва засталося за кратамі. Па-другое, калі разважаць пра баш, у баш таксама шэраг сваіх задач, мэтаў дзейнасці, якія зараз у статуце прапісаны, і трэба будзе глядзець, якія магчымасці ў нас застануцца, каб мы ж працуем баш не для сябе працуе, для нашай мэтавай групы, для журналістаў. У тым ліку вы, Зміцер, можа, будзеце, дарэчы, калі не памыляюся, вы таксама ўправленне ўваходзіць, не ўправленне, не памятаю. Ужо не. Уже не, у мінулы склад рады, мне здаецца, ўваходзілі. Таму вось тыя журналісты, якія наша мэтавая група, якія ўваходзяць у наш кіруючы орган, павінны зараз вырашыць, што будуць яны чакаць ад таго новага статусу і ад тых людзей, хто зараз працуе ў баш. Мне здаецца, мы вырашым і абярэм для сябе нейкі такі накірунак працы, які будзе задавальняць нашу мэтавую групу, і з улікам тых умоў, якія стварае дзяржава, мне здаецца, што задачы ўсё роўна будуць вырашацца. Мы не адзін раз раней это была іншая сітуацыя, і трава зелянейшая, і свабоды слова паболей. Мы абмяркоўвалі, як от у сітуацыі там пэўнага ціску ці рэпрэсій беларускім журналістам, беларускім СМІ могуць там дапамагчы калегі замежныя там журналісцкія арганізацыі. Я разумею, што ў сённяшняй сітуацыі казаць пра нейкую там чым могуць дапамагчы не выпадае, але якая рэакцыя? Безумоўна, гэта салідарнасць. Мы на нашым сайце фіксуем толькі тое, што вядома бажу, як рэагуюць міжнародныя і замежныя журналісцкія арганізацыі на то, што адбываецца з іх калегамі ў Беларусі. І па-другое, гэта мы ўсіх просім праўдзівая інфармацыя таго, што адбываецца ў Беларусі. Вось гэтая дапамога, каб увесь свет ведаў, што адбываецца ў Беларусі, і вось такую, я не ведаю, гэта нават не дапамога, а асвятленне, праўдзівае асвятленне таго, што робяць беларускія ўлады, калегі дапамагаюць з гэтым, і з таго, калі атрымліваецца сачыць за замежнымі сродкамі масавай інфармацыі, Беларусь час ад часу, яна ўсё ж такі, нават калі зараз няма ні актыўнай фазы пратэста, ні і затрыманні, і гвалт ужо сталі, умоўна кажучы, паўсядзённымі, але час ад часу ўсё роўна беларускае пытанне ўсплывае ў замежных СМІ, звяртаюцца журналісты па інтэрв'ю, рыхтуюць матэрыялы, выходзяць у шэрагу замежных сродках масавай інфармацыі сюжэты пра Беларусь. І вось гэта тое, што могуць зрабіць для нас калегі. Што датычыцца журналісцкіх аб'яднанняў, то тут таксама
Салідарнасць, падтрымка, дапамога, там з рэлакацыяй, з нейкімі іншымі патрабаваннямі журналістаў, якія апынуліся ў складаным становішчы, дапамагаюць. Міжнародная салідарнасць таксама і гэта робіць. Олег, можа быць, не дапамога, але хаця б словы падтрымкі ці хоць нейкія там словы ад калег з Саюза журналістаў Беларусі прагучалі? Наадварот, я з апошнім часам не сачыў, але з таго, што было бачна, некалькі там тыдняў таму яны нават, умоўна кажучы, брудам спрабавалі паліць нашу арганізацыю. І гэта нават не салідарнасць, гэта тут заўсёды трэба рабіць адрозніванне. Журналісцкая праца і праца прапагандыста. Гэта яны маюць шэраг нейкіх такіх адметных, аднолькавых там рысаў, але гэта пра рознае. І вось мне здаецца, што журналісты гэта тое, што аб'ядноўвала наша арганізацыя. Я не бачыў спіс сябраў Беларускага саюза журналістаў, але з таго, хто выказваецца ад імя гэтай арганізацыі, я бачу, што ўсё больш там не журналістаў, а прапагандыстаў. А гэта ўжо не праз журналістыку. І таму чакаць ад іх нейкай салідарнасці, Слухайте, але ж ёсць цэлы амбудсмен па правах журналістаў, цэлы Шпакоўскі. Вот ён як-небудзь праявіўся? Я гэтага не чуў. Магчыма, ён быў амбудсменам і вырашаў праблемы тых прапагандістаў, якія там пагрозы гвалту ў дачыненні іх былі. Фактычна такое таксама адбывалася. Заронку дапамагаў. Язык яму ратаваў. Там, да, калі Анджела Меркель хацела яму язык адрэзаць. На жаль, не. Да сапраўдных журналістаў дапамогі ніякай не аказана не было, з таго, што я ведаю. Таму толькі па гэтаму можна там прыйти да высновы, што гэта за амбудсмен і чыі правы ён бароніць, калі такое адбываецца журналістамі, а ад яго не дапамогі. Гэта, да і ўвогуле гэта не амбудсмен. Это не адпавядае таму слову амбудсмен, якім, умоўна кажучы, павінен быць амбудсмен. Гэта не дастаткова паглядзець на яго і становіцца зразумела, які гэта амбудсмен. Што ж, дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што ні гэтыя рэпрэсіі, ні гэты уціск, ні гэтыя ліквідацыі і пазбаўленне юрыдычнага адрэса не знішчаць Беларускую асацыяцыю журналістаў, якая адпрацавала столькі дзесяткаў гадоў, дапамагла столькім журналістам і зрабіла столькі карысці. Не знішчаць ні свабоду слова, ні журналістыку сапраўдную ў Беларусі. Праўда, заўсёды знойдзе магчымасці дайсці да людзей. Дзякуй вялікі. Олег Агеяў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Са студыі ў Варшаве, на жаль, але хутка вернемся.